Дзень добры, шановнае панство! Вёска Хвашчаўка. А знаходзіцца гэтая вёска ў Шклоўскім раёне Магілёўскай вобласці. Былое вялікае княства літоўскае, а сёння рэспубліка Беларусь. До речі, ось мясцовыя свою вёску зовут не Фашчаўка, а Хвашчаўка. Таму што тут жывуць беларусы, а ў беларусаў раней літары Ф і наогул не было. А было спалучэнне гукаў Х-В. Хвашчаўка. У нас же не кажут там Фёдор, а Хведар, не фартух, а хвартух, хвасоля, ну и так далей. Ну а назова вёскі, видать, паходзіць ад расліны хвошч. Тут, мусіць, гэта хвашчу расло, цэлыя зараслі. Адсюль назова пайшла Хвашчаўка, хвошч. Ну дык што, заглянем у гэтую Хвашчаўку, ды даведаемся пра яе гісторыю. Наперад! Наваколле нарэшце заснула, подых цемры згасае ў цішы. Ды дрымотны спакой вузкіх вулак спеў гармоніка разварушыў. Ды дрымотны спакой вузкіх вулак спеў гармоніка разварушыў. То як быццам за вёску выходзіў, то, здаецца, вярнуўся дамоў. Штосьці ў прыцемках ён не знаходзіць і шукае, шукае ізноў. Штосьці ў прыцемках ён не знаходзіць і шукае, шукае ізноў. Свежий повел ночной прохолоды, кветки з яблынь страсае ў двор. Гарманіст, не губляючы сподзел, выглядае кагосьці між зор. Гарманіст, не губляючы сподзел, выглядае кагосьці між зор. Ды ці трэба шукаць так далёка, калі шчасце ў суседнім двары? Павярніся, зрабіўшы два крокі, і яго да сябе забяры. Павярніся, зрабіўшы два крокі, і яго да сябе забяры. Павярніся, зрабіўшы два крокі, і яго да сябе забяры. Павярніся, зрабіўшы два крокі, і яго да сябе забяры. Што да назовы гэтай вёскі, паважанае панства, то некаторыя гісторыкі выказваюць думку, што назова вёскі можа паходзіць не ад расліны хвошч, а ад прозвішча Хвашч. Бо ў 16 стагоддзі тут ось на ўсходняй Беларусі былі такія землеўладальнікі, як хвашчы. Ну, але вось ўсё ж такі гаспадары гэтай вёскі ў летапісах запісаны зусім іншыя, не хвашчы. І ўпершыню гэта вёсачка Хвашчаўка ўзгадваецца на пачатку 17 стагоддзя. І тады яна была асабістай уласнасцю нашага з вамі караля і вялікага князя Жыгімонта III Вазы. Гістарычная даведка. Жыгімонт III Ваза нарадзіўся 20 ліпеня 1566 года ў Швецыі. Памёр 30 красавіка 1632 года. Вялікі князь Вялікага княства Літоўска і кароль польскі. Сын караля Швецыі Юхана III Вазы і Кацярыны Ягелонкі, дачкі Жыгімонта I Старога. З 1568 года наследны прынц Швецыі. Пасля смерці Стэфана Баторыя на элекцыйным сойме 1587 года абраны каралём польскім і вялікім князем Вялікага княства Літоўскага.
Каб замацаваць свае пазіцыі сярод беларуска-літоўскіх магнатаў і шляхты, Жыгімонт III Ваза 28 студзеня 1588 года у Кракаве выдаў прывілей, які зацвярджаў статут Великага княства Літоўска 1588 года. Пасля смерці бацькі Юхана III Жыгімонт Ваза заняў у 1592 годзе і шведскі трон. Жыгімонт III Ваза пад нумарам 3 ён лічыцца як польскі кароль. А для нас, вось беларусаў, колішніх літвінаў, ён ідзе як Жыгімонт IV. Таму што у нас вось яшчэ ў 15 стагоддзі быў спачатку Жыгімонт Кейстутавіч, пасля Жыгімонт Стары, Жыгімонт Аўгуст і толькі ўжо пазней Жыгімонт Ваза. І Жыгімонт Ваза кіраваў нашай краінай вось на працягу 45 гадоў. Жыгімонт III Ваза, знаходзячыся вось на троне Рэчы Паспалітай, ён не вельмі каб вось меў такія нейкія добрыя адносіны з палякамі. Ну і таму ён імкнуўся, значыць, атрымаць падтрымку ў нас, у Вялікім княстве Літоўскім, ад нашых магнатаў. І ён адразу ж зацвердзіў статут Великага княства Літоўска 1588 год, напісаны Львом Сапегам. Ну і па гэтым статуце, значыць, ВКЛ, палякі для нас лічыліся суседзямі, чужаземцамі і не мелі ніякага права набываць у нас маёнткі, зямлю і займаць дзяржаўныя пасады. А нашыя князі па гэтым статуце мелі вельмі шмат правоў. Ну і, канешне, за гэта Жыгімонт Ваза атрымаў добрую падтрымку ад нашага беларуска-літоўскага панства. Дарэчы, паважанае панства, вось Жыгімонт Ваза, ён разам з нашай шляхтай і магнатамі, разам з Львом Сапегам распрацаваў нават цэлы план па захопу Масквы і далучэнню Расіі да Рэчы Паспалітай. І ім гэта амаль удалося. У 1610 годзе, значыцца, у Расіі адбыўся пераварот, Васіль Шуйскі быў скінуты з трона, і расійскі часовы ўрад на маскоўскі трон абраў сына Жыгімонта Вазы, Уладзіслава Вазу. Яму тады было такі 15 гадоў. Ну і Жыгімонт Ваза свайго хлапца пабаяўся у Маскву адпраўляць, вось, баючыся за яго жыццё. Але ў 1612 годзе, паважанае панства, Мінін і Пажарскі ўзнялі мяцеж і гэтым перакрэслілі ўсе нашыя вялікія грандыёзныя планы. І вось калі гавораць, што Мінін і Пажарскі ўзнялі мяцеж супраць палякаў, то я вам скажу, што тады стаялі там менавіта нашы беларуска-літоўскія палкі. Палякаў там амаль зусім не было, і мяцеж яны ўзнялі тады менавіта супраць нас, супраць беларусаў. Ну, а ў 1613 годзе, паважанае панства, на маскоўскі трон быў тады абраны ўжо Міхаіл Раманаў, заснавальнік дынастыі царскай Раманавых. А праз 4 гады, ў 1617 годзе, нашае войска на чале з Янам Хаткевічам рушыла зноў на Маскву, ну, каб вярнуць трон маскоўскі нашаму Уладзіславу Вазе. Ну, і тады па дарозе да іх далучыліся яшчэ войскі украінскіх казакаў пад камандаваннем гетмана Пятра Загайдачнага. Яны ўсе разам з баямі падышлі амаль да самай Масквы, і вось у вёсцы Дуліна перад Масквою яны вырашылі проста падпісаць перамір'е. Стамлёныя былі і адны вайною, і другія. Ну і пасля падпісання гэта перамір'я нам тады вось Расія вярнула спрадвеку нашыя беларускія землі Смаленшчыны. Хвашчаўка была асабістай уласнасцю Жыгімонта Вазы, ну і ён ёй распараджаўся, як, канешне, сам хацеў. І яго выхоўвалі езуіты, вось Жыгімонта Вазу, у яго былі добрыя адносіны з імі, і на пачатку 17 стагоддзя Жыгімонт Ваза хвашчаўку дорыць аршанскай калегіі езуітаў. І езуіты тут у Хвашчаўцы жылі амаль на працягу 300 гадоў.
Гістарычная даведка езуіты ад лацінскага «Езус» – Іісус. Члены каталіцкага манаскага ордэна Таварыства Іісуса, створанага ў 1534 годзе іспанскім дваранінам Ігнатіем Лайолам для барацьбы з рэфармацыяй і для ўмацавання каталіцызма ва ўсім свеце. Ордэн езуітаў пабудаваны на аснове строгай цэнтралізацыі, ваеннай дысцыпліны і абсалютнай волі яго кіраўніка генерала, які выбіраецца пажыццёва і падначальваецца толькі папе рымскаму. У Вялікім княстве літоўскім езуіты пачалі дзейнічаць з 1569 года. У 1608 годзе была створана асобная літоўская правінцыя ордэна, куды ўвайшла тэрыторыя ўсёй сённяшняй Беларусі. У 1779 годзе на тэрыторыі Вялікага княства літоўскага было каля 90 езуіцкіх устаноў. Езуіты, прыбыўшы ў Хвашчаўку, заняліся тут сваёй місіянерскай дзейнасцю. Ёсць звесткі, што ў 1630-х гадах яны ў Хвашчаўцы збудавалі касцёл, але ў 1654 годзе пачалася чарговая вайна з Масквой і касцёл быў знішчаны. І толькі ў 1665 годзе езуіты пры дапамозе князёў чартарыйскіх зноў будуюць касцёл і засноўваюць у Хвашчаўцы езуіцкую місію. Дзякуючы езуітам, Хвашчаўка становіцца шырока вядома не толькі на Магілёўшчыне, але і ва ўсёй Беларусі-Літве. Езуіты вось тут у Хвашчаўцы збудавалі касцёл. Ну і вынікам іхняй дзейнасці стала тое, што навакольныя вёскі вось вакол Хвашчаўкі таксама сталі каталіцкія. І Хвашчаўка стала цэнтрам парафіі. Ну і гэта быў такі вось своеасаблівы каталіцкі астравок са сваёй такой культураю. І на пачатку 18 стагоддзя было вырашана тут у Хвашчаўцы будаваць новы цагляны касцёл. Касцёл тут у Хвашчаўцы езуіты распачалі будаваць у 1756 годзе. Ну і вось па мясцовай легендзе цэглу для хвашчаўскага касцёла выраблялі з гліны вось у вёсцы гарадзішча, што недалёка адсюль, вось у 7 кіламетрах. Ну і адтуль цэглу, кажуць, па ланцугу рук вось чалавечых перадавалі сюды у Хвашчаўку. Ну а яшчэ кажуць, што вось у раствор, на які клалі цэглу, дабаўлялі белок з яек. Ну і яшчэ такая мясцовая легенда. Ну, касцёл гэта будавалі 12 гадоў, ну і не хапіла езуітам грошай на завяршэнне будаўніцтва, і таму яны па сваіх сувязях дайшлі аж да самой англійскай каралевы, і тая дала ім на пабудову касцёла не хапаючую суму грошай. Езуіты будаўніцтва касцёла ў Хвашчаўцы завяршылі ў 1768 годзе. І тут быў адзін з самых высокіх касцёлаў на Беларусі. Яшчэ за 15 кіламетраў вось пры пад'ездзе да Хвашчаўкі яго было відаць добра над лесам. А пры добрым надвор'і хвашчаўскі касцёл можна было ўбачыць аж самога Магілёва. Гэта 47 кіламетраў адсюль. Знешне гэты касцёл прадстаўляў сабою такую тыповую базыліку ў выглядзе грэцкага крыжа. Ну і па ўспамінах мясцовых жыхароў падлога ў ім была з белага мармуру, а ў сярэдзіне, у цэнтры, у алтары, у залатой раме знаходзіўся цудадзейны абраз Маці Божай Хвашчаўскай. Калісьці, паважанае панства, сюды вось у Хвашчаўку прыязджаў наш з вамі знакаміты падарожнік, музыка і мастак Напалеон Орда. Ён намаляваў хвашчаўскі касцёл, і на ягоным малюнку касцёл выглядае вось так. Расказваць, што вось хвашчаўскія езуіты з самога Рыма вось сюды ў Хвашчаўку у касцёл прывезлі часткі мошчаў святога Сімпліцыяна. І гэтыя мошчы захоўваліся ў хвашчаўскім касцёле. А яшчэ расказваць, у гэтым касцёле захоўваліся часткі крыжа Гасподняга. І вось калі ўспыхнула паўстанне 1831 года, і пасля паўстання пачалі закрываць у нас на Беларусі касцёлы, уніяцкія цэрквы, то і езуіты хвашчаўскія, баючыся вось за гэтай рэліквіі, яны ўзялі іх і захавалі ў зямлі вось тут за вёскаю. Пазней вось езуіты на месцы, дзе яны схавалі святыя рэліквіі, паставілі вось эту калону зверху з драўлянай скульптурай святога Сімпліцыяна. І вось за саветамі пры бальшавіках бальшавікі пачалі вось гэтую калону называць святую
фашаўскі ёлаб, ну, каб абразіць святыню і каб абразіць пачуцці мясцовых каталікоў. Ну, але Бог ім суддзя, як кажуць, бо, як казаў збаўца, не ведаюць, што робяць. Ну і вось гэтая калона, гэта мясцовая святыня. І такія вось святыні калісьці ставілі менавіта дзеля таго, каб яны ахоўвалі вось месцы і людзей ад розных напасцяў і хвароб. У 1863 годзе полымя вось вызваленчай барацьбы ахапіла ўсю Беларусь. Запылала тады гэтае полымя і на Магілёўшчыне. І вось па сведках старажылаў тут каля Фашчаўкі адбыўся бой паміж паўстанцамі і карнікамі. Тады паўстанцы, кажуць, ішлі з горак на Магілёў. Ну а пасля паразы паўстання гаспадара фашчаўскага маёнтка арыштавалі і выслалі ў Сібір. А маёнтак яго, які стаяў за Фашчаўкаю, быў карнікамі спалены. Тады ж пасля паўстання Кастуся Каліноўска і была спроба зачыніць фашчаўскі касцёл, але мясцовыя каталікі сталі на абарону сваёй святыні. Сюды вось са Шклова прыехаў і спраўнік разам з паліцыяй, але калі яны падышлі да касцёла, то ўбачылі, што вакол касцёла стаяць сотні каталікоў, і ніхто з іх не выкрыквае ніякіх лозунгаў варожых, не трымае зброю ў руках, ні калоў, ні сякер, ні кос, а ўсе стаяць моўчкі. І спраўнік падышоў да іх і спытаў, что все это значит? И людям отказали, что мы пришли сюда, каб костел не брали, и только праз трупы наши подыдете да Маці Божия. И исправник, кажуть, походил с полицией вокол, поглядели на рашучасць мясцовых каталікоў і з'ехалі назад у Шклоў ні з чым. Фашаўская парафія, вось, дзякуючы каталікам, яна мела вялікую духоўную сілу, і зламаць мясцовых каталікоў было вельмі цяжка і складана. І вось фашаўскі касцёл дзейнічаў тады, калі вакол усе касцёлы амаль былі зачыненыя альбо перабудаваныя пад праваслаўныя цэрквы, то фашаўскі касцёл дзейнічаў. І кожны год 2 ліпеня на прастольнае свята, на свята фашаўскай Маці Божай, сюды сыходзіліся шматлікія паломнікі. І ў 1894 годзе сюды прыходзіў магілёўскі арцыбіскуп, і ён пазней запісаў, што ўжо ад Шклова ён ішоў у вялізным натоўпе паломнікаў, якія сцякаліся з усіх бакоў, каб знайсці суцяшэнне ад агляду фашчаўскай святыні. Хвашчаўская парафія, паважанае панства, яна была такая чыста беларуская парафія. Тут вяліся службы на беларускай мове. Дзякуючы езуітам, тут быў чыста беларускі касцёл. На пачатку 20-го стагоддзя сюды прыязджаў ксёндз Стаповіч, наш такі беларускі ксёндз-паэт, які пісаў вершы пад псеўданімам Казімір Сваяк. І вось што напісаў пра хвашчаўскую парафію. Стромкі касцёл, самы высокі ў Беларусі, з'яўляецца цэнтрам хвашчаўскай парафіі. Вакол размаўляюць на чысцюткай беларускай мове. Айцы-езуіты калісьці прыклалі шмат працы, каб беларус не згубіў сваёй мовы. Езуіты выдалі беларускі катэхізіс і навучалі па-беларуску, вучылі песням. Мясцовы люд давер выказваў прыязнасць. І сёння тут не зменшылася гэта любоў да касцёла. Ідуць да касцёла з ахвотай, і не чутно паміж імі жыцця распутнага і амаральнага. Вялікія святы, фэсты, збіраюць шмат беларусаў, нават з мест далёкіх, таму што далёка разышлася слава Дзевы Марыі Хвашчаўскай.
Перад першай сусветнай вайною хвашаўская парафія налічвала больш за 3000 прыхажан. Але ў 1917 годзе адбылася рэвалюцыя, да ўлады прыйшлі бальшавікі, і на касцёл пачаліся зноў ганенні, яшчэ горшыя, чым былі раней. Але, нягледзячы ні на што, хвашаўскі касцёл пратрымаўся аж да 1937 года. І толькі ў гэты страшны год рэпрэсій, 37-й, у хвашаўскі касцёл залезлі ноччу і скралі з алтара цудатворны абраз Маці Божай Хвашчаўскай. А 9 кастрычніка 1937 года быў арыштаваны ксёндз Пётр Янукавіч, арганіст Марцін Секацкі, старшыня касцёльнага камітэта Давідовіч, яшчэ 11 чалавек з імі. І ўсе яны былі завезены ў Шклоў, там іх на месцы асудзілі і на месцы расстралялі. І ўсё гэта было зроблена за 1 тыдзень. У 1937 годзе касцёл быў закрыты, але калі пачалася Другая сусветная вайна, то касцёл зноў пачаў дзейнічаць. Пасля вайны яго закрылі, хацелі зрабіць у ім клуб, але мясцовыя жыхары сталі супраць гэтага, і клуб пабудавалі побач з касцёлам. Але вось касцёл сам будынак касцёла не даваў антихрыстам спакою, таму што ён узвышаўся высока над лясамі, і яго было бачна здалёк. І яго спрабавалі ўзарваць аж 4 разы, але сцены былі ў касцёле таўшчынёй аж у 2 метры, і ім зрабіць гэтага доўга не ўдавалася. Каб узарваць касцёл, былі вызваны спецыялісты з Ленінграда. Сюды прыехала, кажа, нейкая жанчына, і яна заклала ў касцёл 150 зарадаў. І для ўзрыва касцёла выбралі, конечно, дзень такі, калі добрыя людзі святкавалі нараджэнне Хрыстовае. Гэта 25 снежня. 25 снежня 1967 года хвашаўскі касцёл быў узарваны. І ён стаяў якраз вось тут, на гэтым самым месцы. Была зіма, і людзі расказваюць, што ўсё вакол тут было чырвонае ад пылу цагельнага. І такое ўражанне, кажуць, было, быццам усё тут заліта крывёю. І на месцы касцёла паставілі вось гэты крыж. Вось тут, на месцы касцёла, доўгі час ляжала груда цэглы. І вось мясцовыя жыхары распавялі, што тут была мясцовая настаўніца, і аднойчы яна ішла сюды гэтым шляхам у школу і ўбачыла, як на гэтай грудзе цэглы сядзіць Маці Божая і плача. І яна аб гэтым усім распавяла аднавяскоўцам. І, гаворыць, хутка прыехала праз пару дзён машына, забрала гэтую настаўніцу, і яе больш тут ніхто не ўбачыў. На сённяшні дзень вось мясцовыя каталікі збіраюцца вось у гэтай невялічкай хатцы. Сюды прыязджае ксёндз на святы, і яны моляцца тут Пану Богу. І тут у гэтай хатцы знаходзіцца вось копія цудадзейнага абраза Маці Божай Хвашчаўскай. Мясцовыя жыхары мараць аб тым, каб тут зноў быў пабудаваны касцёл. І няхай гэта іхнія мары збудуцца, і няхай святы касцёл ніколі не пакідае гэтай зямлі. Поспехаў вам, усё самае найлепшае. Да пабачэння!